Любоў нябеснага Айца – это любоў прабачаючая. Мілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, вось сёння у чацвёртую нядзелю Великага посту мы з вами выслухалі адну з найпрыгажэйшых прыпавесцей Евангелія. Прыпавесць пра міласэрнага Айца, альбо, як ужо згадаў, называюць пра блуднага сына, марнатраўнага сына. Але хочу сканцэнтраваць нашу ўвагу у сённяшняй проповедзі на вось эту рысу прабачаючай любові Айца. Мы пачулі гэтую прыпавесць у кантэксце таго, як Езуса асуджалі фарысеі і наракалі на яго, што ён прымае грэшнікаў есці з імі. Не мясцілася гэта ў ментальнасці прававерных яўрэяў. Як ён датыкае нячыстасці, як ён прабывае з грэшнікамі. Не змяшчалася гэта ў іх разуменні, ў іх сэрцы. Вось, і Езус у гэтым кантэксце паказвае ім, якую любоў мае Бог да чалавека, і расказвае вось эту прыпавесць. Давайте звернем нашу ўвагу на вось тыя моманты з прыпавесці, якія нам паказваюць менавіта вось эту рысу любові, якой ёсць прабачэнне. Упэўнены, што ніколі, і не адна раз уже пра это вам казаў, што ніколі мы не навучымся любіць бліжняга, любіць сябе, ввогуле любіць, калі не навучымся прабачэнню, таму што Бог поўны прабачэння, Бог поўны міласэрнасці. Езус неспроста апошнія з аб'яўленняў, якія публічна касаліся ўсяго свету, і праз гэта праз сястру Фаўстыну ён гэта паказаў яшчэ наш папа Ян Павел II, вось абвясціў гэту таямніцу міласэрнасці і прысвяціў увесь свет міласэрнасці яшчэ перад сваёй смерцю. Памятаем гэтыя моманты ў жыцці касцёла. Таму што гэта апошняя дошка ратунку для чалавека, і за гэта павінен чалавек заўсёды трымацца, што любоў Божая прабачаючая. І вось, у кантэксце прыпавесці. Это вялікае павучэнне для нас, каб мы вучыліся прабачэнню. Таму што Езус кажа, што вы, калі хочаце быць сынамі Айца нябеснага, то прабачайце, так як Ён прабачае. Любіце, вучыцеся любіць так, як Ён любіць. Вось, і гледзячы на сённяшнюю прыпавесць, давайте паглядзім. У першым выпадку малодшы сын, які, як апісвае нам прыпавесць, растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна, чалі нізка маральна апусціўся, загубіў сябе маральна аж да такога ўзроўню, што айцец кажа пра яго смерць. Смерць. Калі тлумачыў гэта ў канцы прыпавесці свайму другому сыну, які там зайздросціў, разгневаўся, што як айцец аднёсся да малодшага, і ён сказаў такія словы: «Твой брат быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся». А ён жа не памёр, не? Ён не памёр. Тут не было ўваскрашэння з мёртвых. Мы ведаем, што Езус уваскрасіў Лазара, напрыклад, ці там дачку Яіра. Але тут не было ўваскрашэння мёртвых. Аднак бацька кажа пра смерць. Смерць душы, якая пачала наступаць у яго сыну. Быў мёртвы, ён ужо ўсё, он паміраў. Нізка апусціўся маральна. І сын, который апусціўся на дно маральнага жыцця, успамінае пра што ў той момант? Па-рознаму каменціруюць тэолагі гэта, але мне здаецца, што не сам факт, што ён быў галодны, хоць ён гэта ўзгадаў. Кажа: «Колькі наймітаў у бацькі майго маюць удосталь хлеба, а я тут з голаду гіну. Устану і пайду да бацькі майго, і буду прасіць хлеба». Не сам факт голаду, мне здаецца. На мой погляд, сын меў у сваёй памяці, у сваім сэрцы тое, што айцец любіць.
тое, што Отец любіць, што Отец гатовы яму прабачыць. Ён меў надзею. Разумееце, это вельмі важная думка. Ён меў надзею, таму што ён дасведчыў любові. І калі Езус узгадвае ту прыпавесць, то, напэўна, ён кажа ж нам у кантэксце нябеснага айца, паказвае нам ідэал айца. І сын, вось гэты аганёчак той надзеі, да, гарэў у яго душы. Ён уже памёр, духоўна памёр, але яшчэ аганёчак, это, знаете, як свечка на кладбішчы. Гарэла, свечка гарэла ў яго душы, вось эта свечка. Пра што ён думаў? Ён меў надзею, што бацька яго прыме. І таму ў сэрцы яго будзілася што? Пакаянне. Кажа: «Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою». Глыбокае ўнутранее навяртанне. Прызнанне, што всё, я проста умер. І нават, глядзіце, ён сябе не ставіць у катэгорыю нават сына і кажа: «Я не варты называцца твоим сынам, я даже ўжо не это прашу. Я так нізка апусціўся, што я не годны твоим сынам называцца». Мы, браты і сёстры, калі цяжка грашым, калі смертна грашым, то мы сапраўды губляем дзяцінства Божае. Кожны смяротны грэх забівае ў нас дзяцінства Божае. Мы медленно паміраем. Сколькі людзей медленно памірае грашучы, адыходзячы ад Господа. Наступае смерць. І сапраўды чалавек, аддаляючыся ад Бога, ён становіцца недастойным у сваім перакананні называцца сынам Божым, таму што он грашыць. Он хоча жыць сваімі там амбіцыямі, эгаізмам, іншымі слабасцямі. Але вось гэты агоньчык надзеі і веры ў тое, што Отец яго прыме, веры ў любоў Отца, падняла яго, ён устаў і пайшоў. Ён устаў і пайшоў. І вось тут самая прыгожая сцэна, якая ўзрушвае мяне заўсёды, што Айцец, ён яго чакаў ужо, напэўна, ад моманту, калі ён з дома выйшаў. Сэрца бацькоўскае, любячае, трывожнае, заўсёды адчувае небяспеку па дзецях. Ён адчуваў, ён ведаў, што сын загубіцца. І што робіць бацька? Калі яшчэ быў далёка, бацька ўбачыў і зжаліўся. Прыходзіць момант, што любоў бярэ верх над правіламі, над правам, над требаваннямі, над условіямі, над чым угодна. Любоў бярэ верх. І бацька бяжыць насустрач загубленаму сыну, кідаецца на шыю, цалуе яго. Сын яму кажа: «Ойча, я зграшыў супраць неба і зямлю, я не варты называцца твоим сыном». Так я бы казаў: «Ойча, ты мяне не цалуй, я ўжо всё. Я мертвец, я покойник, не цалуй, я уже не сын твой». Бацька ніякіх папрокаў, ніякіх вытлумачальных пісем. Ён не пачаў яго пытацца: «Ну што, негадзяй, вярнуўся? А я табе казаў, а я тебе папярэджваў. А дзе грошы, якія табе даў? А як ты себе, на каго ты падобны? Паглядзі на себе ў зеркало, на каго ты падобны? Да? Вот вернешь мне долг, усё это зробишь, да? Вымыешься, выброешься, не к жизни свою направишь, тады будешь называться моим сыном». Ніякой дыскусіі падобнай мы не пачулі ў этой прыпавесці. Чаму я гэта вылічваю? Таму што мы так па-людскі паступаем з іншымі людзьмі. Варункі, патрабаванні.
Нават чалавек, калі хоча пакаяцца, то мы яшчэ яму ставім условие. Ну да, але ты мусіш это все компенсировать. Это не милосердная любовь. Милосердная любовь проявляется у сённяшняга айца. Бацька кажа слугам: «Прынясіце хутчэй найлепшую вопратку, апраніце яго, дайце пярсцёнак на руку, сандалі на ногі». Ніякіх патрабаванняў у бок сына. Нічога. Ён зразумеў, што сын пачынае нараджацца нанова. І тут патрэбная падтрымка любові. Вельмі важны момант. Калі чалавек духоўна змагаецца і хоча паўстаць з мёртвых, са сваёй цемры, з дэпрэсіі, з болю, з калецтва, з апантанасці, з цярпення, трэба падтрымка любові. Любові прабачаючай. Каб чалавеку схваціцца за надзею, без прабачэння ён не схваціцца за надзею. У яго не будзе сілы і не будзе энтузіязму для таго, каб далей змагацца са злом. Яму патрэбна прабачэнне. Дайце яму ўсё неабходнае, каб ён радзіўся нанова. Бо быў мёртвы. Так прабачае Отец. Так Бог нам прабачае, калі мы прыходзім са сваімі грахамі. Ніякіх варункаў. Ну, акрамя пакуты, якую ксёндз нам задасць. Смешная пакута. Прабачце. У параўнанні з тым, часамі, як мы грашылі. Самае прыгожае у гэтым жэсце прабачэння. Кажа: прывядзіце адкормленае цяля і зарэжце. Дайце найлепшую ежу. Адкормленае цяля для еврея — это кашэрная ежа, цудоўная, найлепшая. Мне прыходзіць адразу аналогія, не? Калі Гасподь нас прымае, нас прабачае, ачышчае, падымае, не? То не адкормленым цялом нас корміць, не кашэрнай ежай, а целам і кроўю свайго Сына корміць нас. Бярыце і ешце маё цело. Это перазыходзіць усялякае наша разуменне любові. Бярыце і ешце мяне, кажа. Я прабачаю, бяры мяне еш. Толькі не будзь мёртвым. Сэрца тваё не павінна быць мёртвым. Душа твоя павінна жыць. Я ёсць уваскрашэнне і жыццё, сказаў Езус. Я ёсць. І кажа Отец: будзем есці і весяліцца, бо сын твой быў памерлы. Зноў ажывае гэты тэрмін. Быў памерлы і ажыў. Прапаў і знайшоўся. І все пачалі весяліцца. Ніякіх разборак, ніякіх судоў, ніякіх кантрактаў, патрабаванняў. Вось так прабачае Бог. І нават у другім выпадку, я так думаў, зачапіць гэтага другога сына у кантэксце прабачэння. У другога сына сыграла рэўнасць, зайздрасць, разгневаўся, як пачуў, што бацька так сустракае блуднага, распуснага сына. І пачаў рэўнаваць, і кажа: я столькі гадоў, говорит, служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго, а ты ніколі не даў мне нават і казляня. Пачынае папракаць бацьку, каб я павесяліўся з маімі сябрамі. А гэты, говорит, вярнуўся твой сын, які змарнаваў тваю маёмасць з распусніцамі, ты нават зарэзаў для яго адкормленае цяля, даў яму найлепшае.
І тут глядзіце, як Отец паступае. Вось гэта міласэрная, любячая, мудрая, айцоўская любоў. Кажа, дзіця, не сказаў яму, ты эгоіст. Кажа, дзіця, ты заўсёды са мной, і ўсё маё тваё. Чаго не хапала, не? Ты са мной увесь час. Цані гэта. Карыстай з маёй любові. Бяры, табе не забараняю, ўсё маё тваё. Чаму ты вылічваеш цяляка, зеляня? Усё перад табою, карыстай. І тут Отец вучыць свайго старэйшага сына міласэрнасці і паказвае яму, ты паглядзі, цешыцца і весяліцца трэба. Ты со мной, говорит, цешься и веселися со мной, тому что твой брат был мертвый. Я жил, пропал и знайшоўся. Прабач яму так, як я. Не зайздросці. Чаму ты маеш зайздросціць? Што ён быў мёртвы? Чаму ты зайздросціць, што ён зараз ажыў? Прабач яму так, як і я прабачу. Вось чаму я акцэнт раблю на прабачэнні? Таму што мы з вамі увесь год на кардыятэрапіі працуем над прабачэннем. І калі ў нашым сэрцы яшчэ нараджаецца такая думка, ну а ці варта прабачаць, ці варта гэтым займацца? Ці трэба мне аж так глыбока мучацца ў сваім мінулым, працаваць, то, што ксёндз Мікалай кажа, зараз у наступным месяцы практычна будзем разважаць, што рабіць з нашымі крыўдамі. Ці варта мне такі высілак рабіць? Падумай. Падумай, да якой катэгорыі сябе аднясеш, нават сённяшняй прыпавесці. Хочаш быць сынам і дачкою Айца Нябеснага? Прабачэнне Божае прымаеш? Ну то вучыся прабачаць як Отец. Амен.